Літаральна за дзень да іранскай аперацыі журналісты спыталі ў Трампа пра Лукашэнку, і адказ быў наступным. У нас цудоўныя адносіны з Беларусю, і я вельмі паважаю іх лідара. З Беларусю у нас выдатныя адносіны, і мне вельмі падабаецца іх лідар. Сказаць, што Лукашэнку няёмка ад такіх навін, гэта мякка сказаць. Тым больш, што Мінск не разумеў да канца, як інтэрпрэтаваць палітыку адміністрацыі Трампа і вагаўся, як падаваць сябе ў новым раскладзе, каб не памыліцца. Але тут важна разумець, што хоць Лукашэнка і панікуе, але яму не пагражае лёс венесуэльскага альбо іранскага дыктатараў, а па астрашыцкім гарадку не прыляцяць тамагаўкі, бо Беларусь цяпер фактычна частка Расіі. Амерыканцы ў частку Расіі, канешне, заходзіць не будуць, але ёсць важны нюанс, бо дзеянні Злучаных Штатаў задалі новыя правілы гульні, у тым ліку і дзяржавам сярэдняй магутнасці. Прасцей кажучы, калі амерыканцы робяць так, то чаму гэтаксама не могуць рабіць і іншыя? І толькі цяпер Лукашэнку і яго прыхільнікам стала зразумела, што нешта можа прыляцець і ў адказ, і што Украіна, Польшча і Літва, якія дагэтуль проста адгароджваліся ад шкоднага суседа, у нейкі момант могуць пачаць адказваць сілай, як гібрыднай, так і прамой.